У імя Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Вітаю вас сердечно на гэтай Еўхарыстыі. І хаця сёння, можа быць, апошнія тыдні больш голасна гучыць, што ў нашай мясцовасці ў Лебедзева сёння вялікія ўрачыстасці, 550 гадоў парафіі, святкаванне, але з чаго бяруцца такія вялікія юбілеі? З нашага штодзённага жыцця з Богам. Год за годам набіраецца і 500 гадоў, і 550. І таму чарговы раз прыходзім, каб даверыць Богу гэты перыяд свайго жыцця, тут, зараз, сябе, такіх, якія мы ёсць. І гэтую святую ахвяру я здзяйсняю менавіта за вас, за парафіянаў, за ўсіх, хто належыць да нашай парафіі, каб Бог даў у сваёй міласэрнасці і ласцы усе неабходныя дары і благаслаўленні для вас на збаўленне. А на пачатку перапросім Бога за нашыя слабасці, грахі, занядбанні, каб з чыстым сэрцам прыняць удзел у гэтай ахвяры. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вельмі вялікая віна, таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне единородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грахи і свету, змілуйся над нами, які береш на себе грахи і свету, прийми молення нашає, які сидиш праворуч Отця, змілуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим ухвалємо Отця. Амен. Молимся. Усемагутны Боже, будь милосердны до слугаў Твоих и помножаю их дары своей ласки, каб живой верой, надеяй и любовью яны заўсёды верно захоўвалі Твои заповеди. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына,
які з тобою живе і владають у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Чытанне кнігі мудрасці Саламона. Апроч цябе няма Бога, які клапоціцца аб усім, таму ты не павінен даказваць, што судзіш справядліва. Твая моц – гэта пачатак справядлівасці, і тваё панаванне над усім робіць цябе ласкавым. Ты паказваеш магутнасць, калі не вераць у дасканаласць тваёй моцы, і выкрываеш дзёрзкасць тых, хто яе ўсведамляе. Ты ж, маючы ўладу, у ласкавасці судзіш і вельмі далікатна кіруеш намі. Калі ты пажадаеш, маеш моц. Такімі справамі ты навучыў народ свой, што справядлівы павінен быць ласкавым, і даў сваім сынам добрую надзею на вяртанне пасля грахоў. Гэта Слова Божае. Panie, Ty dobry i miłosierny. Panie, Ty dobry i miłosierny. Ty, Panie, dobry, вибачливий, шмат милостивий до всіх, хто Тебе закликає. Пане, пошуй молитву мою, прислухайся до голосу моего моления. Пане, Ты добрый и милосердный. Усе народы, створенные Тобою, придут и поклонятся перед Твоим обличием, Пане, и будут прославлять имя Твое. Бо Ты великий и чинишь суды, Ты Бог, Ты один. Пане, Ты добрый и милосердный. Але Ты, Пане, Бог милосердный и ласкавый, шмат милостивый, долготерпливый и верный. Погляди на меня и змилуйся надо мною. Пане, Ты добрый и милосердный. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, Дух дапамагае ў слабасцях нашых, бо мы не ведаем, аб чым трэба маліцца, але сам Дух заступаецца за нас стагнаннямі невымоўнымі. Той жа, хто даследуе сэрцы, ведае, якая думка ў Духа, бо Ён заступаецца за святых па волі Божай. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Благословленный Ты, Ойче, пан неба и земли, вот Ты открыл таямницы володарства детям. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус прапанаваў людзям іншую прыпавесць, кажучы: «Валадарства нябеснае падобна да чалавека, які пасеяў добрае насенне на полі сваім. Калі ж людзі спалі, прыйшоў вораг яго і пасеяў між пшаніцаю каласоўнік і пайшоў. Калі ж збажына ўзышла і дала плод, тады паказаўся каласоўнік. Прыйшоўшы ж, слугі гаспадара дому сказалі яму: «Пане, ці ж не добрае насенне пасеяў ты на полі сваім? Адкуль жа на ім каласоўнік?» Ён жа сказаў ім: «Вораг зрабіў гэта». А слугі сказалі яму: «Хочаш, мы пойдзем выпалаць яго?» Але ён сказаў: «Не, каб вы, выбіраючы каласоўнік, не павырывалі разам з ім і пшаніцы. Пакіньце расці разам тое і другое да жніва. І ў час жніва я скажу жняцам: збярыце спачатку каласоўнік і звяжыце яго ў пучкі, каб спаліць, а пшаніцу збярыце ў гумно маё». Пасля ён прапанаваў ім іншую прыпавесць, кажучы: «Валадарства нябеснае падобнае да зерня гарчычнага, якое ўзяў чалавек і пасеяў на полі сваім. Хоць яно меншае за ўсялякае насенне, калі вырасце, бывае вышэйшым за іншыя расліны і становіцца дрэвам, так што прылятаюць птушкі нябесныя і гняздзяцца ў галінах яго». Іншую прыпавесць прапанаваў ён ім: «Валадарства нябеснае падобнае да закваскі, якую жанчына ўзяла і паклала ў 3 меры мукі, пакуль не скісла ўсё». Усё гэтае Езус гаварыў народу прыпавесцямі, і без прыпавесці не гаварыў ім, каб збылося сказанае прарокам, які кажа: «Адкрыю ў прыпавесцях вусны мае, раскажу утоенае ад стварэння свету». Тады Езус, адпусціўшы народ, увайшоў у дом. І падышлі да яго вучні ягоныя і сказалі: «Растлумач нам прыпавесць пра каласоўнік на полі». Ён жа сказаў яму адказ: «Сейбіт добрага насення ёсць сын чалавечы. Поля ёсць свет, добрае насенне гэта сыны валадарства, а каласоўнік сыны злога. Вораг, які пасеяў іх, гэта злы дух. Жніво сканчэння свету, а жняцы гэта анёлы. Таму, калі збіраюць каласоўнік, агнём паляць. Так будзе пры сканчэнні свету гэтага. Пашле сын чалавечы анёлаў сваіх і збяруць з валадарства яго ўсё, што спакушае, і ўсіх, хто робіць беззаконне, і ўкінуць іх у печ вогненную. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Тады праведнікі заззяюць, як сонца ў валадарстве айца іх. Хто мае вушы, каб слухаць, няхай слухае». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте, калі ласка. Нездарма у Евангеліі чуем сёння некалькі разоў паўтарэнне, што Езус прапанаваў яшчэ іншую прыпавесць, і яшчэ іншую, і яшчэ іншую. І гэта заўсёды трэба ўлічваць, калі мы слухаем Божае Слова, што яно мае характар працягласці, што яно з чагосьці вынікае, да чагосьці вядзе, працягваецца далей і далей. І калі мы вырываем штосьці з кантэксту, мы можам неправільна гэта зразумець. І толькі цэласнае веданне ўсёй гісторыі, таго, што Бог нам прапануе, таго, што хоча адкрыць, яно дае нам глыбокае разуменне. Такое глыбокае, што гэта можа нашае жыццё сапраўды перамяніць. І, ведаеце, ёсць такое, можа не прыпавесць, але маленькае параўнанне, што калі ты капаеш яму, шукаючы скарб, і скарба не знаходзіш, можна, канешне, ў роспачы быць, што не знайшоў нічога,
але кажуць, што з ямы глыбокай нават у дзень зоркі можна ўбачыць. І гэта прыгожа. Гэта штосьці, чаго мы не заўважаем, штосьці, на што мы не спадзяваліся і не было яно нашай мэтай, але Бог хоча паказаць нам праз гэтую працягласць слухання Божага Слова, што толькі тады мы становімся сталымі ў сваёй веры. Толькі тады мы можам быць чуйнымі. Таму што сённяшняе Евангеліе, яно супрацьпастаўляе два станы асобы. Першы, калі вось гэты каласоўнік быў пасеяны, што ўсе спалі. Тады як Езус часта кажа сваім вучням: чувайце, будьце чуйнымі, будьце уважлівымі. А тут момант, калі ўсе спалі. І вось гэты каласоўнік, гэта для тых, хто, можа, не зразумеў самога слова, гэта вельмі падобная да пшаніцы расліна, толькі зерне ў ёй пашкоджана грыбком, які, можа быць, які з'яўляецца атрутным. І калі гэтага не зарабіць, калі не выпалаць, калі дзесьці не забраць, то чалавек, які будзе спажываць гэтае зерне ў ежу, вельмі лёгка можа таксама прыняць і атруту, што знішчае яго. І вось момант, калі ўсе спяць, я зусім недаўна адкрыў, які чалавек вельмі крохкі, калі спіць. Сядзеў з братамі вечарам, размаўлялі мы і папівалі гарбату. Я так у нейкі момант так цікава мы размаўлялі, што я заснуў. Гэты кубак з гарбаты, які атрымаў у руках, проста пад ногі упаў, разбіўся, ўсё это ногі заляпала. Добра, што ніхто не парэзаўся. Але проста колькі разоў было, калі мы сядзім ці з пультом ад тэлевізара, ці з тэлефонам, ці пры камп'ютары, і так нам цікава, што мы аж засынаем. І вось момант, калі мы нешта ўспрымаем, але не думаем, што гэта важна. Вось проста хай будзе ў нашым жыцці. А я гэта пагляджу, гэта паслухаю. І не тое, што мне цікава, гэта нават не трымае маю ўвагу, але тым не менш я гэта ўспрымаю. І вось момант, калі мы думаем, што гэта ж момант майго адпачынку, ці гэта як у Евангелі ноч, і ўсе павінны спаць. Ніхто тут нічога дрэннага мне не зробіць, то ў гэты момант д'ябал паказвае, што ён-то не спіць, ён-то чувае. У любы момант. І калі мы расслабіліся, или калі мы думаем, што нам нічога не пагражае. І таму вось гэты заклік Езуса «чувайце, бо не ведаеце, калі прыйдзе Сын чалавечы», характэрны таксама для таго, што і чувайце, бо не ведаеце, калі спакуса, калі грэх можа пастукацца ў вашыя дзверы, альбо нават і без стуку ўварвацца туды. І таму Езус сёння скіроўвае нашу ўвагу праз прыпавесці, праз інасказанні такія да таго, што вельмі проста праз неуважлівасць даць пасеяць у сабе, бо і мы з'яўляемся гэтай добрай глебай. Гэтай глебай, на якой расце і добрае, і злое. Што вельмі лёгка даць пасеяць у сабе гэты каласоўнік. Тое, што ўзыходзіць, паступова становіцца ўсё больш моцным і пасля можа атруціць нашае жыццё, нават калі спачатку гэта здавалася проста нейкая недарэчнасць, нейкая неуважлівасць. Вельмі важны момант, які можна сёння падкрэсліць, гэта тое, што мы таксама маем у сабе гэтыя добрыя прагненні, характэрныя для ўсіх людзей сумленных, справядлівых, каб свет, у якім мы жывем, каб касцёл, у якім мы існуем, каб супольнасць, да якой мы належым, каб яны былі чыстымі, дасканалымі. І намер вельмі добры. Але калі прымаем на сябе адказнасць за гэта, што я зараблю, каб яны былі чыстымі і дасканалымі, мы часам выбіраем дарогу, што для гэтага трэба проста выдаліць адсюль усіх, хто недасканалы. І паглядзіце, што многія генацыды ў гісторыі чалавецтва, калі цэлыя народы, калі цэлыя супольнасці выразаліся, яны былі пад эгідай вось менавіта такога чакання, што вось яны перашкаджаюць нам быць дасканалымі, мы іх знішчым. Мы іх заб'ем. І вельмі лёгка, бачачы грэшніка побач з сабою, бачачы чалавека несправядлівага, альбо проста чалавека, які пагубіўся, які памыліўся, упаў, сказаць яму: мы цябе выдаляем. Альбо бачачы ў сваёй сям'і чалавека, які, як нам здаецца, неадпаведны, які памыліўся, сказаць: всё, я стаўлю на табе крыж. Але сёння адказ Бога можа быць у гэтым значэнні нам незразумелы. Чаму гаспадар жніва кажа: не, пачакайце, хай вырастуць побач адзін з адным. Матывуючы гэта тым, што збіраючы, полючы каласоўнік, вы можаце пашкодзіць і добрае зерне. І гэтае добрае зерне, гэта не тое, што
знішчаючы грэх, мы можам знішчыць і святасць побач з сабою, хаця калі паглядзець, што гэта добрая глеба, гэта мы, гэта таксама становіцца зразумелым. Вельмі часта мы так з'яднаныя, зарасліся са сваімі недасканаласцямі, грахамі, так глыбока далі ім запусціць карані у сваё жыццё, што калі гэта вырываць, калі сказаць «Божа, спалі гэта», то давялося б і нас спаліць, альбо так добра падпаліць. І Бог кажа, што няхай вырастуць таксама для таго, каб убачыць, што нават калі мы на сабе часам можам паставіць крыж альбо хтосьці іншы, гэта не значыць, што ў нас няма шансу на навяртанне. Колькі было прыгожых гісторый, калі чалавек быў пагублены на працягу гадоў альбо дзесяткаў гадоў, а пасля вяртаўся да Бога. І калі б яго выпалаць яшчэ ў маладосці, калі ён жыў у граху, то, можа быць, добрых плёнаў і не было б. Калі б сёння даць Богу такі вось, не ведаю, распараджэнне з нашага боку, як мы часам думаем, каб ён выпалаў усіх забойцаў, усіх грэшнікаў у гэтым свеце, то часам гэта дзіўна, гэта парадаксальна, але тыя людзі, якія сапраўды вельмі неміласэрныя, вельмі несправядлівыя, вельмі грэшныя ў адносінах да другіх, становяцца тымі, хто ў сваёй сям'і неяк стараюцца ўсё ж такі быць любячымі. І хоць гэта складана, але калі забіць кагосьці, ну то тыя людзі, якія раслі побач з ім, могуць напоўніцца пачуццем нянавісці, помсты. І чым больш мы сеем гэтае зло, чым больш мы стараемся праз нянавісць знішчаць зло ў гэтым свеце, тым больш нянавісці становіцца вакол нас. І Бог нам паказвае шлях, які нам невыгодны і нам не падабаецца. Шлях цярплівасці, міласэрнасці, шлях таго, каб далей расці, як гэтае добрае зерне, рабіць дабро, і таксама шлях таго, каб памятаць, што ў асноўным-то адказнасць на тым, каб правясці жніво і аддзяліць адно ад другое, гэта адказнасць анёлаў Божых, пра якіх Езус кажа, не наша. Што прыйдзе час жніва, што прыйдзе гэты час падзелу, але хто прызначыў нас на гэтае месца суддзяў? І гэта непростае слова. Я разумею, што непростае. Я бачу, як у сабе вельмі цяжка не быць гэтым суддзёю, не аддзяляць у сваім асяроддзі добрых ад злых. Але дастаткова таго, што мы не станем каласоўнікам, што мы у сабе ўсё ж такі зробім гэтую добрую глебу, як Езус сказаў не так даўно ў той прыпавесці, што мы чулі пра сейбіта, які сеяў зерне, якое ўпала на рознай глебе, што мы станем гэтай добрай глебай і што мы даручым Богу правесці ў сабе гэтае жніво. Сёння праз гэтыя прыпавесці Езус паказвае нам, можа, крыху інакш валадарства Божае. Паказвае нам, што мы пакліканыя да таго, ў першую чаргу, не каб выдумваць, як яно там трэба, а каб слухаць. Чуйна, уважліва, зноў і зноў. Божае Слова, якое паказвае нам гэтую праўду і пра нас, пра гэты свет. Пра тое, што Бог дае час на адной той самай зямлі, пад адным тым самым сонцам, пад адным тым самым дажджом, расці і добраму, і злому, таму што калі Бог забраў у нас права, забраў у нас вольнасць выбіраць нават зло, фактычна забраў бы і вольнасць выбіраць дабро. А без вольнай волі кім бы мы былі? Марыянеткамі, кукламі? Непроста, але тым не менш, гэты выклік, які сёння стаіць перад намі. І лета гэта можа быць цяжкая пара, калі мы вельмі моцна расслабляемся за надвор'е, за многіх іншых фактараў. І тут вельмі лёгка дзесьці быць неуважлівым, даць гэтаму свету, даць таму, што вакол нас сеяць у нас нават дрэннае зерне, калі мы проста расслабіліся. І таму заклікаю кожнага з нас, каб лета, нашы адпускі, моманты, калі вось дзесьці, можа, хочацца і адпачыць, каб не было гэта адпачынкам ад Бога, але адпачынкам з Богам таксама. Каб мы памяталі, хто ёсць гаспадаром жніва, каб мы памяталі, хто клапоціцца пра гэтую ніву, і што ён трымае над гэтым сваю руку, не пакідаючы нас нават у нашых цяжкасцях, у нашых выбарах. І няхай гэтая свядомасць заўсёды дапамагае нам быць блізка Бога, быць вернымі Яму. Амэн. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, всемогутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага,
і в адзінага Пана Єсуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцом, якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святого, Дзевы Марыі, і стаўся чалавек. Пахаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрэс паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру в Духа Святого, Пана і Жыватворца, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сыном належыць пакланенне і хвала, які прамаўляе праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрыст на адпушчэнне грахоў і чакаю воскрэшэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амén. Умацаваныя Духам Святым, узнясём праз Езуса Христа супольныя малітвы і просьбы да Бога Айца. Молімся за святы касцёл, каб ён даваў сучаснаму свету прыклад еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за нашую айчыну, каб праз заступніцтва святых нашай зямлі яна атрымала Божую дапамогу і благаслаўленне. Цябе просім. Молімся за нехрысціянскія народы, каб яны пазналі каштоўнасці, якія аб'явіў свету Езус Христос. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб сваю еднасць і моц духа яны чэрпалі з супольнага ўдзелу ў Эўхарыстыі. Цябе просім. Молімся за людзей, якія знаходзяцца на адпачынку, каб яны аднавілі свае сілы і ўмацаваліся ў веры. Цябе просім. Молімся о Божым благословленні і паспяховай аперацыі для Галіны. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, за ўсю нашу парафіяльную супольнасць, каб сустрэчы з Христом у часе святой імшы садзейнічалі нашаму сапраўднаму духоўнаму ўзрастанню. Цябе просім. Міласэрны Божа, дзякуем Табе, што Ты нас выслухоўваеш і няспынна адорваеш сваёй любоўю. Праз Христа, Пана нашага. Амén. Jesús, дай силы расти, кайся мяне. Jesús, дай силы расти, кайся мяне.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Усемогутный Боже, Ты все ахвяры старого заповету заменил одиной досконалой ахвярой. Прими дары отданых Тебе слугов, як принял дары справедливого Абеля и освяти их. Каб тое, что кожный из нас склал на хвалу Твоей величи, послужило усім на збавление. Праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна дзякаваць Табе і справядліва славіць Цябе, святы Ойча, бо адзін Ты, Бог жывы і сапраўдны, бо толькі Ты спрадвечны і існуеш вечна, прабываючы ў недасяжным святле. Толькі Ты адзіны, Божа добры, і як крыніца жыцця паклікаў усё да існавання, каб напоўніць благаслаўленнем свае стварэнні і радаваць многіх яснасцю святла Твайго. Таму стаяць перад Табою незлічоныя хоры анёлаў, якія ўдзень і ўначы служаць Табе, і, сузіраючы хвалу Твайго аблічча, няспынна Цябе славяць. Таксама і мы ў захапленні праслаўляем імя Тваё, а разам з намі ўсё паднябеснае стварэнне нашымі вуснамі спяваючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, Госанна на вершинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вершинях. Славім Цябе, святы Ойча, бо вялікі Ты і ўсё ўчыніў мудра і з любоўю. Ты стварыў чалавека на падабенства сваё і даручыў яму ў апеку ўвесь свет, каб, служачы Табе, адзінаму стварыцелю, валадаяў над усімі стварэннямі. Калі ж ён праз непаслухмянасць страціў Тваю прыязнасць, Ты не пакінуў яго пад уладаю смерці, але міласэрна дапамог усім, каб Цябе шукалі і знаходзілі. Ты неаднойчы прапаноўваў людзям запавет прымірэння і праз прарокаў вучыў іх чакаць збаўлення. Ойча святы, Ты так палюбіў свет, што калі настала поўня часу, паслаў нам як збаўцу адзінароднага Сына Твайго, які ўцелаўлёны ад Духа Святога і народжаны з Марыі Панны, жыў падобны да нас, людзей, ва ўсім апроч граху. Убогім абвяшчаў збаўленне, палонным вызваленне, засмучаным радасць. Каб споўніць Тваю волю, ён ахвяраваў самога сябе на смерць і сваім з мёртвых паўстаннем перамог смерць і аднавіў жыццё. А каб мы жылі ўжо не для саміх сябе, але для Яго, які за нас памёр і ўваскрос, паслаў ён ад Цябе, Ойча, як першы дар вернікам Духа Святога, які, здзяйсняючы справу ягоную ў свеце, спаўняе усялякае асвячэнне. Таму просім Цябе, Пане, каб Дух Святы асвяціў гэтыя дары, каб сталіся яны целам і крывёю Пана нашага Езуса Хрыста для здзяйснення гэтай вялікай таямніцы, якую Ён пакінуў нам як вечны запавет. Калі настаў час, каб Езус праславіўся праз Цябе, Ойча святы, палюбіўшы сваіх, якія былі на свеце, да канца іх палюбіў, і калі спажывалі вячэру, узяў хлеб, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам узяў келіх, напоўнены віном,
Падзяку складаў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Пане, здзяйсняючы цяпер успамін нашага адкуплення, мы ўспамінаем смерць Хрыста і яго сыходжанне ў адхлань. Вызнаём яго ўваскрасенне і ўшэсце да правіцы Тваёй, і чакаючы ягонага прыйсця ў хвале, складаем Табе, Божа, ягонае цела і кроў, як ахвяру прыемную Табе і збавенную для ўсяго свету. Узглянь, Пане, на ахвяру, якую Ты сам падрыхтаваў Твайму касцёлу, і дай ласкава ўсім, хто будзе спажываць гэты адзін хлеб і піць з аднаго келіха, каб сабраныя ў адно цела Духам Святым, яны сталі жывой ахвяраю ў Хрысце на хвалу велічы Тваёй. Памятай, Пане, пра ўсіх, за каго складаем Табе гэтую ахвяру. Найперш пра слугу Твайго папу нашага Льва, пра біскупа нашага Юзафа, пра ўсіх біскупаў і пра ўсё духавенства, пра ўсіх, хто складае Табе ахвяру, пра ўсіх тут прысутных, пра ўвесь Твой народ і пра ўсіх, хто Цябе шчырым сэрцам шукае. Памятай таксама пра тых, хто адышоў з гэтага свету ў супакоі Хрыстовым, і пра ўсіх памерлых, веру якіх адзін Ты ведаў. Ласкавы Ойча, усім нам, дзецям Тваім, дапамажы дасягнуць нябеснай спадчыны з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, з Тваімі апосталамі і святымі ў валадарстве Тваім, дзе з усім стварэннем, вызваленым ад тлену граху і смерці, мы будзем славіць Цябе, праз Пана нашага Езуса Хрыста, праз якога Ты адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённого дай нам сёння, и отпусти нам пробили наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго. І будь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, дарыць яго супакоем і еднасцю,
які жывеш і валадаеш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баран Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баран Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баран Божий, який береш на себе грехи світу, а дари нас упокоєм. Вось баранак Божы. Вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варта, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздараўлена душа моя.
хвалю Цябе, вялікі Бог, Ты адзіны Пан. Сусвету хвалю Цябе, хваліць хачу заўжды Цябе, захапляюся міласерднасцю Тваёй. Хвалю Цябе, вялікі Бог, Ты адзіны Пан, Ты адзіны Пан, Ты адзіны Пан. Хвалю Цябе, вялікі Бог, Ты адзіны Пан. Сусвету хвалю Цябе, хваліць хачу заўжды Цябе, захапляюся міласерднасцю Тваёй. Хвалю Цябе, вялікі Бог, Ты адзіны Пан, Ты адзіны Пан, Ты адзіны Пан. Молимся. Просім Цябе, Боже, да памажы міласціва Твайму народу, які Ты ўзмацніў найсвяцейшым сакраментам, і ўчыні, каб ён, пакінуўшы старую грахоўнасць, перайшоў да новага жыцця ў цнотах, праз Хрыста Пана нашага. Першая з аб'яваў – это традыцыйная падзяка. Сапраўды дзякуй вам вялікі за кожную вашу малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла, кляштара, за прыбіранне касцёла, за тых, хто дапамагаў малітвай, ахвярамі перажываць святыя місіі ў Лебедзева, альбо хто сам туды даязджаў, каб абагачацца духоўна. За ўсё гэта няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем наступныя важныя дні. У аўторак 21 ліпеня свята святога Лаўрэнція з Брэндзізі, капуцына, прэзбітара і доктара касцёла. У сераду 22 ліпеня свята святой Марыі Магдалены. У чацвер 23 ліпеня свята святой Брыгіты, законніцы, апякункі Еўропы. У суботу 25 ліпеня вельмі любімае многімі свята, гэта свята святога Якуба апостала. У гэты дзень мы таксама ўзгадваем святога Хрыстафора, апекуна ўсіх, хто кіруе транспартнымі сродкамі. Благаслаўленне кіроўцаў і транспартных сродкаў адбудзецца ў нядзелю, 26 ліпеня пасля кожнай святой імшы. Таму, калі маеце нейкія транспартныя сродкі, альбо кіруеце, альбо правы маеце, альбо проста ў міласці, прыходзьце на гэтае благаслаўленне. Да 20 жніўня адбываецца рэгістрацыя кандыдатаў для паступлення ў Мінскі тэалагічны каледж імя святога Яна Хрысціцеля. І заахвочваем тых, хто мае ў сабе сілы, ахвоту, час, скарыстацца з магчымасці паглыбіць свае рэлігійныя веды і знайсці магчымасць служэння супольнасці касцёла.
Падрабязную інфармацыю можна знайсці альбо ў вайберы у нашай групе, альбо атрымаць у братоў. Ну, таксама запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму, калі ў чымсьці для духоўнага жыцця яшчэ маеце патрэбу. Жадаю вам добрага, плённага тыдня, і калі ўбачыце, раптам прачнецеся ў сваім жыцці і ўбачыце, што побач нейкі каласоўнік ёсць, нехта яго пасеяў, не спяшайцеся, можа быць, адразу кідацца шашкай нагала на это ўсё, але прыйдзіце, даверце гэта Богу ў малітве, на споведзі, каб сапраўды распазнаць, ці гэта адпаведны час, ці не трэба нам быць цярплівымі і міласэрнымі да некаторых блізкіх, з якімі здаецца ўжо ўсё з надзеяй. Таму пастарайцеся таксама быць тымі, хто падобны да Бога ў гэтым. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святые Арханёле Михале,